Пакуль Александр Лукашенко займаецца тым, што дае каштоўныя ўказанні, як вырошчваць коз і адкрывае славянскі базар, у палітычнай апазіцыі зараз ажыўленне. І галоўным трыгерам гэтага ажыўлення, галоўным імпульсам стаў Сергей Тихановский. Друзья, лично я собираюсь этот режим сломать, как и тот тюремный. И даже если вы будете мне слабо даже помогать, или не будете помогать вообще, я все равно буду ломать этот режим. Живе народ! Живе! Ён зараз развёў бурлівую дзейнасць і уцягвае ў свае дыскусіі розныя слаі палітычнай эміграцыі. Гэта важна, бо ён і ягоная каманда спрабуюць больш актыўна паставіць Беларусь у міжнародны парадак дня. І адначасова можна сказаць, што ён ажывіў некія больш радыкальныя слаі палітычнай эміграцыі, таму што паабяцаў вельмі хутка знесці рэжым. Можна сказаць, што яго прыхільнікі актывізаваліся ў сацыяльных сетках, але пакуль што ў рэальнасці, як цяпер модна казаць на зямлі, такога ажыўлення не бачна, тым больш яго не бачна ў самой Беларусі. І з аднаго боку ён сапраўды разварушыў трохі тое, што можна назваць балотам, руцінай, а з іншага боку ён выклікаў шквал крытыкі ў свой адрас. Маўляў, чалавек прыйшоў у зусім іншую Беларусь, у іншую эпоху, праз 5 гадоў і спрабуе прапанаваць тыя ж метады, якія працавалі ў 20-м годзе, то бок ён не зусім адэкватна ацэньвае сітуацыю. Гэты балаган праз месяц-паўтара скончыцца. Это поўнае неразуменне чалавека, куды ён трапіў, што ён робіць, дзе ён ёсць. Зараз не 20-й год, не ідзе электаральная кампанія. Это замежжа. Яшчэ крытыка тое, што сваімі дзеяннямі ён можа падштурхнуць людзей у самой Беларусі да нейкіх дзеянняў, якія могуць пацягнуць за сабой палітычныя рэпрэсіі, то бок падстаўляе людзей. Тым не менш, ягоная дзейнасць актывізавала дыскусію ў апазіцыйным асяроддзі. І дыскусія гэтая ў асноўным зводзіцца да адной простай праблемы. Што рабіць, каб хутчэй вызваліць палізняволеных? Ці ўзмацняць ціск, ўзмацняць санкцыі, ці наадварот, дзеля вызвалення людзей ісці на саступкі, скасаваць санкцыі ці змягчаць іх. Гэтыя дыскусіі цягнуцца ўжо колькі гадоў, але менавіта цяпер яны абвастрыліся і абодва канфліктуючыя ці спрачаючыяся бакі выказваюць аргументы на гэты конт. Але ў гэтай спрэчцы ёсць, скажам так, некалькі праблем. Справа ў тым, што перамовы з афіцыйным Мінскам вядуць не апазіцыйныя лідары, а заходнія структуры і найперш адміністрацыя Злучаных Штатаў Амерыкі. А гэтыя заходнія структуры глядзяць на праблему найперш з гледзяшча бяспекі, рэгіянальнай бяспекі, міжнароднай бяспекі, а не з гледзяшча хутчэйшага вызвалення палітвязняў. Разве мы не можем вести нормальные диалоги, разговаривать о наших делах, об отношениях между Беларусью и Соединенными Штатами Америки? З іншага боку, калі паставіць галоўную мэту дзейнасці палітычнай апазіцыі вызвалення палітвязняў, то тут варта сказаць, што вызваленне палітвязняў – гэта праблема гуманітарная, гэта праблема праваабарончая. І калі палітычная апазіцыя ставіць галоўнай мэтай менавіта гэтую задачу, то яна паціху губляе свой функцыянал палітычнай апазіцыі, бо апазіцыя – гэта структуры, якія змагаюцца за ўладу.
і ператвараецца ў некую праваабарончую арганізацыю. Гэта зусім іншы статус, можа і вельмі важны, і вельмі актуальны сёння для сучаснай Беларусі, але ж усё ж такі трохі іншы. І гэта варта мець на ўвазе, калі мы абмяркоўваем гэтыя дыскусіі, якія ідуць у апазіцыйным асяроддзі.